Вітаю вас паважаныя васьмікласнікі мы працягваем знаёмства з лірычнымі творамі сёння зноў пагаворым пра пейзажную лірыку і разгледзем вершы максіма богдановича цёплы вечар ціхі вецер свежы стог і мехася башлакова верасень. вы ўжо пазнаёміліся з асаблівасцямі пейзажнай лірыкі. адзначце памылковае сцверджанне ў дачыненні да гэтага віду лірыкі. Націснеце на паўзу і выканайце заданне потым проверце сябе проверверце сябе памылковым з'яўляецца другое сцверджанне яно датычыцца інтымнай лірыкі у пейзажных вершах перадаюцца ўражанні пачуцці выкліканыя з'явамі і малюнкамі прыроды яны ствараюць ва ўяўленні чытачані паўторныя пейзажныя малюнкі якія звычайна звязаны з перажываннямі лірычнага героя мы працягваем знаёмства з творчасцю класіка беларускай літаратуры максіма богдановича у восьмым класе вы ўжо пазнаёміліся з двума вершамі богдановича слуцкія ткачэхі іраманс зорка венера сотня сіце назвы твораў максіма богдановича з адпаведнымі відамі лірыкі. Націснеце на паўзу і выканайце заданне потым проверце сябе проверце сябе верш слуцкія ткачыхі належыць да грамадзянскай лірыкіанс зорка венера да інтымнай сёння мы знаёмімся з новай гранню таленту пахдановичча яго творчасцю як паэта пейзажыста дарэчы з асобнымі творамі пейзажнай лірыкі максіма богдановича вы ўжо пазнаёміліся ў папярэдніх класах яны паказваюць прыроду ў розныя часы года і абуджаюць станоўчыя эмоцыі націснеце на паўзу і прачытайце ўрылкі з вывучаных раней твораў паслухайте верш максіма пагдановича цёплы вечар ціхі ветер свежы стох цёплы вечар Ціхі ветер свежы стох улажеі спать мяневвы на зямлі ні курыцца светлы пыл сцяж дарог у небе месяца праглянуў бледны рог у небе ціха зоркі расцвілі знічка коціцца гністою слязой прашумела мякка скрыдламі сава бачу я с прыродай зліўшыся душой як дрыжаць ад ветру зоркі надо мной чую у цішы, як расце трава вы праслухалі верш максіма богдановича цёплы вечар ціхі вецер свежы стох нельга не звярнуць увагу на мову верша, яна вобразная выразная паэту далося падкрэсляць усе непаўторныя рысы з'яў і прадметаў. Гэта стала магчыма дзякуючы ў меламу выкарыстанню богдановиччым тропаў. суаднясіце словы выдзелены ў вершаваных радках з адпаведнымі тэрмінамі. Адказ запішыце у выглядзе спалучэння літар і лічбаў захоўваючы алфавітна ў паслядоўнасць літар першага слупка напрыклад а1 б3 в2 г націснеце на паўзу і выканайце заданне проверце сябе проверце сябе вечар вец стох улажылі спаць гэта метафара знічка параўноўваецца са слязой значыць гэта параўнанне бледны рог гэта эпітыт чую як расце трава гэта гіпербала якая падкрэслівае цішыню ночы для пейзажнай лірыкі ласцівы гукапіс вспомнице што абазначае гэта паняцце гукапіс ужыванне ў мастацкім пераважна вершавам тэксце аднолькавых або падобных гукаў якія ўзмацняюць мелагучнасць і сэнсавую выразнасць мовы паўтарэнне аднолькавых галосных гукаў якое дапамагае стварэнню вобраза называецца асанансам паўтарэнне зычных гукаў а літарацыяй в соадня сіце вершаваныя радкі з адпаведнымі прыкладамі а літарацыі адказ запішыце ў выглядзе спалучэння літар і лічваў захоўваючы алфавітную паслядоўнасць літар першага слупка напрыклад а один б в два г націснеце на паўзу і выканайце заданне потым проверце сябе проверце сябе небе месяца праглянуў бледны рог у гэтым радку мы назіраем спалучэнне санорных гукаў якое падкрэслівая плаўнасць павольнасць з'яўлення месяца на небе як дрыжаць ад ветру зоркі надо мной дрыжачы гук р у гэтым радку падкрэслівае і ўзмацняе эфект дрыжання зорак у начным небе знічка коці цагністую слязой. Свісцячыя гукі спрыяюць перадачы гукаў пры падзенні знічкі прашумелом мякка скрыдламі сава спалучэнне глухіх шыпячага і свісцячага перадаегулкі крылаў савы другі верш верасень які адносіцца да пейзажнай лірыкі належыць пяроме хасяба шлакова паэт нарадзіўся два сёмага красавіка тысяча девятьсот пятьдесят года у пасёлку станцыя церха на гомельшчыне у сям'і чыгуначніка михаил башлакоў скончыў гісторыко флагічны факультэт гомельскага дзяржаўнага універсітэта працаваў настаўнікам у школах вершы пачаў пісаць яшчэ ў школе першыя яго паэтычныя радкі былі надрукаваныя ў раённай газетеце потым обласным друку у часопісах полымя маладосць у сваіх паэтычных творах уздымае праблемы экалогіі гістарычнай памяці любові дароднага палескага краю михаил башлакоў лаўрэат дзяржаўнай прэміі рэспублікі беларусь узнагароджаны медалём францыскаскарыны прослухайце верш мехася башлакова верасень вет туман над скошаной нівай, па росных сцежках верасень брыдзе, і халадзее з сумам жураўліным, апошняя лілея на вадзе. Ліст залаты на срэбнай павуціне гайдаецца на цёмнаю вадой. І воень у зялёных вершалінах вавёркаю мільгае маладой. сумнення ў час Ча роздуму прыходзіць. Час просвятлення даляў і душы які спакой у восеньскай прыродзе якая таямнічасць у цішы вы праслухалі верш мехася башлакова верасень і несумненна звярнулі ўвагу на тропы у жыты ў вершаваных радках сотня сіце словы выдзелен у вершаваных радках з адпаведнымі тэрмінамі адказ запішыце у выглядзе спалучэння літар і лічбаў захоўваючы алфавітную паслядоўнасць літар першага слупка напрыклад а один б в два націсзнеце на паўзу і выканайце заданне потым проверце сябе проверце сябе па русных сцежках гэта эпітет Васень брыдзе метафора і восень параўноўваецца з вавёркаю гэта параўнаннне у вершыме хася башлакова верасень мы заўважаем гукапіс паназірайце над гукапісам у першай страфе верша з прапанаваных варыянтаў выбереце тыя якія раскрываюць ролю гука у вершы Націснеце на паузу і выканайце заданне потым проверце сябе проверце сябе спалучэнне свісцячых і шыпячых гукаў перадае шум лісця што падае з дрэў і шалясценне пасохлай травы дрыжачы гукара перадае крокі верасня па сцежках наяўны санорны гукаў ва ўсіх радках страфы падкрэслівае няспешнасць надыходу верасня спакой гэтай восеньскай гадзіны. Усе вершы пейзажнай лірыкі пры ўсім сваім падабенстве нясуць у сабе сваё непаўторнае гэта датычыцца ў першую чаргу лірычнага героя сотня сіце характарыстыкі лірычных герояў з насвамі вершаў націснеце на паўзу і выканайце заданне потым проверце сябе проверце сябе. Лрычны герой верша мехася башлакова верасень гэта разважлівы спакойны чалавек Для яго верасень гэта не толькі прыгожыя змены ў прыродзе, але і магчымасць спыніцца задумацца. Лрычны герой верша Масіма богдановича цёплы вечар ціхі вецер свежы стох гэта вандроўнік, якога ноч засспела ў дарозе. Ён адчувае сябе часткай прыроды і назірае за яе начным жыццём а зараз ваше домашняе заданне выканайце сёмае заданне на старонцы восемьдесят пят подручніка